Тлумачыў людзям, што такое дэкрэт аб дармаедстве. Цяпер сам трапіў пад пераслед. Гомельскі відэаблогер Максім Філіповіч распавядае людзям падрабязную інфармацыю, як і што рабіць, калі вы атрымалі лісты шчасця. Відэа ўжо праглядзелі больш за 102 тысячы чалавек. Максім Філіповіч распавядае, куды звяртацца па прававую дапамогу, як бараніць свае правы ды як змагацца з бяспраўем. Блогерам ужо зацікавіліся праваахоўнікі, а хваля пратэстаў па краіне набірае моцы. Супраць дэкрэту нумар 3 ідзе збор подпісаў, а таксама рыхтуецца шэраг вулічных акцыяў рознымі дэмакратычнымі сіламі ў розных гарадах Беларусі. І мы пераносімся ў Гомель. На сувязі з намі відэаблогер Максім Філіповіч. Добрый вечар. Здравствуйте, рад видеть народное телевидение. Здравствуйте. Мы таксама радыя бачыць і чуць народнага змагара, але ведаем, што ўзніклі пэўныя праблемы з гэтым змаганнем. Што гэта за праблемы? Як выглядаюць падрабязнасці? Якія канфлікты з праваахоўнікамі? Конкретно с правоохранителями конфликтов не было, однако в подъезде у меня дежурил сутки какой-то человек, с которым в итоге мы встретились в подъезде, я его, так сказать, словил в подъезде, и у нас состоялся с ним разговор, он сказал, что он просто мой фанат, и постоянно вытягивал из меня информацию по поводу событий, которые будут в Минске, участвую ли я в этих событиях, это я имею в виду акция против тунеядцев, против декрета номер 3. И что я для этого делаю, и как я поднимаю людей, на что, естественно, я сказал, я никого не поднимаю. В общем, очень было много наводящих вопросов. И также сегодня между моим и верхним этажом дежурило 2 человека, которые были замечены моей женой. Она позвала меня, я тихонько вышел на площадку, они стояли выше, разговаривали тихонечко друг с другом. Ну и все, я ретиризовался, я ушел домой и все. Но я не могу сказать, кто это именно, действительно фанаты либо правоохранители, я не знаю. Можа, сапраўды вашыя фанаты, бо ўсё ж такі відэа прагледзела 102 тысячы, амаль 1000 каментароў на Ютубе. Ці ўсё ж такі не верыце ў такі збег акалічнасцяў? Вполне может быть, я не знаю, я не могу говорить, потому что они представляются фанатами, да. А якія пераважна каментары вось пад гэтым відэа? Я некаторыя праглядаў, але чаго большасць? Што кажуць людзі? Усё ж такі падтрымліваюць вас ці выказваюцца супраць? Як гэта выглядае? Большинство людей поддерживают. И надо сказать, что власти попросту не ожидали, что подымутся все люди, не только так называемые тунеядцы, но и не тунеядцы, люди, которые работают, и люди, которые работают на хороших работах, поднимаются против этого декрета абсолютно все. Люди прекрасно понимают, чем это грозит в будущем и что означают подобные декреты. Вы таксама казалі пра тое, што людзі могуць звяртацца да вас у прыватнасці, да спадара Судаленкі таксама па дапамогу прававую. Ці шмат людзей звярнулася па гэтую дапамогу і пераважна хто гэта? Очень много людей обращаются, очень много, огромное количество людей обращаются. И в основном в своем количестве это люди, подпавшие под декрет, и люди, которые не знают, что делать далее. То есть люди в основном в своем большинстве юридически безграмотны. Я не хочу сейчас сказать это в обиду народу, но тем не менее это так. Люди обращаются за помощью, потому что попросту не знают, что им делать, а денег нет. Денег попросту нет. Людям не с чего платить. Ну вось шэраг дэмакратычных структураў будзе ладзіць акцыі разнастайныя, маршы недармаедаў. Ці гатовыя людзі, якія прыходзяць да вас, якія размаўляюць з вамі, таксама пратэставаць? Люди готовы. Люди готовы, люди настроены очень серьезно, потому что эта чаша уже была переполнена давно, это не первый год. И надо сказать, что декрет номер 3 был именно последней каплей в этой переполненной чаше. Попросту власть не ожидала, что будет настолько много людей против. Власть думала, что подавляющее большинство не дармоедов, а дармоедов, так сказать, очень мало. И что все это тихонько пройдет, как обычно у нас это происходит. Но, тем не менее, Все люди, практически огромное большинство нашей республики стало против этого декрета. А як вось вы, як чалавек, які можаце згуртаваць вакол свайго відэа шмат людзей, гэта ўсё ж такі, ну, дзясяткі тысячаў, так, больш за 100 тысячаў, як аб'яднаць большую колькасць людзей, каб людзі выходзілі, пратэставалі, выказвалі сваё меркаванне, не згаджаліся на супрацьпраўнае дзеянне? Люди попросту должны понять, что молчание впоследствии скажется очень пагубно на будущей жизни. Элементарно не надо молчать. Нельзя молчать, надо рассказывать правду о своей жизни, о всем происходящем вокруг. Если каждый начнет показывать происходящее вокруг себя, то, поверьте, будут большие изменения в целом. Вось вы кажаце на сваім папулярным відэа ў роспачы так крыху, што за краіна, у якой я жыву, і не выразалі гэта на мантажы. Што больш за ўсё вас абурае ў гэтай краіне? Чаму вы так абураныя, махаеце там рукой і не ведаеце, што далей сказаць нават? Ну, надо сказать, что сказано немножко сгоряча, потому что страну я люблю, страна у меня великолепная. Однако действия правительства меня не устраивают. Што б вы вось сёння сказалі дзяржаве, каб яна палепшыла і пайшла да людзей? Вось першыя крокі, што б вы хацелі змяніць? Правительство должно работать на людей, а не за счет людей. Это самое главное. Вот и все. Это им нужно понять. Но мне кажется, что понимать уже довольно поздно, потому что за такие долгие годы это уже давно надо было понять.